Ад кіраўнікоў раёнаў і сельскагаспадарчых арганізацый да трактарыстаў і жывёлаводаў у Мінску ушануюць перадавікоў аграпрамысловага комплексу, сярод іх прадстаўнікі Віцебскай вобласці. Абласны дыспансер спартыўнай медыцыны умацоўвае матэрыяльна-тэхнічную базу і ўкараняе новыя метады лячэння. Рэабілітацыю могуць праходзіць не толькі атлеты, а і жыхары рэгіёну. У аптэку не за лекамі, а на экскурсію. У паставах адкрылі гістарычную экспазіцыю ў цэнтральнай аптэцы горада. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Ад кіраўнікоў раёнаў і сельскагаспадарчых арганізацый да трактарыстаў і жывёлаводаў заўтра ў Мінску будуць ушаноўваць перадавікоў аграпрамысловага комплексу краіны. Сярод іх і прадстаўнікі Віцебскай вобласці, якія дабіліся высокіх паказчыкаў у вытворчасці і ўнеслі важкі ўклад у развіццё галіны. Пра поспех і дасягненні гэтых людзей у матэрыяле Інны Кірыенкавай. На рахунку прафесара Віцебскай акадэміі ветэрынарнай медыцыны Уладзіміра Мядзведскага, які ўдастоены ганаровага звання заслужаны дзеяч навукі Рэспублікі Беларусь, дзясяткі розных напрацовак і навуковых рэкамендацый для спецыялістаў аграрнай галіны, якія паспяхова ўкаранёны ў вытворчасць. 35 год ён працуе ў акадэміі, з іх апошнія 20 узначальвае кафедру гігіены жывёл. Пад кіраўніцтвам Уладзіміра Александровича вучоныя акадэміі распрацавалі унікальныя кармавыя дабаўкі, якія істотна павышаюць прадукцыйнасць жывёлы. Шмат зроблена ў плане прафілактыкі захворванняў, выдадзены практычныя дапаможнікі для кіраўнікоў гаспадарак. Больш таго, супрацоўнікі кафедры вядуць маніторынг і кантроль за ўкараненнем сваіх распрацовак, як гэта ўплывае на канчатковы вынік. Заболеваемость той же диспепсии снижается до 30%. Вот. Сохранность повышается молодняка процентов на 10-20%. Вот, то есть мы все это прослеживаем. Мы разработали несколько подсыпок, которые применяем на пол, посыпаем пол и добиваемся результатов неплохих. 10-15% снижения заболеваний конечностей. Навуковы падыход, строгае выкананне тэхналогій дазваляе аграрыям дабівацца высокіх паказчыкаў. Сельскагаспадарчы вытворчы кааператыў «Ларынаўка» Аршанскага раёна па выніках 2017 года прызнаны лідарам у рэспубліцы па прадукцыйнасці дойнага статку. Надой на одну карову тут перавысіў 10 тонн, і гэта пры тым, што ў сярэднім па вобласці летась атрымалі крыху больш за 4 тоны малака. Праслаўленыя хлебаробы гаспадаркі «Ларынаўка» сабралі самую высокую ўраджайнасць збожжавых, і падзяка прэзідэнта і яе кіраўніку Александру Кухтянкову, признание всех заслуг и высокого профессионализму. Мы уже не привыкли ждать милости от природы, и противопоставляя организованность и отработанные технологии, нами в этом году удалось получить самый высокий урожай за историю нашего хозяйства – 84,8 центнера с гектара, тем самым доказав, что аграрии Витебщины тоже могут соревноваться и быть на уровне со всеми аграриями всей республики. Наогул, аршанцы з году ў год даказваюць сваё майстэрства і высокі прафесіяналізм. Сярод іх вадзіцель пагрузчыка Сергей Грэкаў, які падчас уборачнай устанавіў абсалютны рэкорд, намалаціўшы больш за 4,5 тысяч тонн збожжа. Каля 3 десяткаў гадоў працуе сельскай гаспадаркі Александр Фірсін. З іх 15 гадоў кіруе буйным прадпрыемствам агракамбінат «Юбілейны». За апошнія 5 гадоў гаспадарка павялічыла валавы збор збожжа больш чым у 1,5 раза. Нарасціла вытворчасць свініны, штогод рэалізуе звыш 5000 тонн. Прычым тут выйшлі на 100% перапрацоўку. Пастаянна дэманструе высокія паказчыкі па прывагах буйной рогатай жывёлы і надоях. Коллектив поработал на славу. У нас на сегодня больше 34 тысяч тонн зерна, вот, около 3,5 тысяч рапса, 2,5 тысячи гороха в чистом виде мы вырастили. Поэтому коллектив доволен результатами года и, в принципе, уверенно смотрим уже на завтра. Высокую планку ў вытворчасці збожжа і малака пастаянна трымае віцебская гаспадарка Рудакова. Пад кіраўніцтвам Михаіла Пінчука яна пастаянна ў ліку пераможцаў на абласным фестывалі-конкурсе працаўнікоў вёскі Дажынкі. Насуперак усім капрызам надвор'я тут зноў сабралі рэкордны ўраджай звыш 60 цэнтнераў з гектара, назапасілі ў дастатковай колькасці элітнага насення. Вот этот успех, который достигнут в этом году, это прежде всего неустанный труд наших людей. Вот это механизаторы, это агрономы, это инженерная служба,
трудились от темна до темна, без выходных, практически с апреля месяца по сегодняшний день люди были в поле, находились в поле. И вот результат. У спісе ўзнагароджаных таксама жывёлаводы, вадзіцелі, трактарысты, машыністы. Усе яны ўдастоены заслужаных узнагарод і цёплых слоў падзякі за самаадданую працу і высокія паказчыкі ў творчасці сельскагаспадарчай прадукцыі. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Да іншых тэм. Прафсаюзныя санаторыі сталі прадаваць пуцёўкі членам прафсаюзаў на 25% танней. Такая значная зніжка распаўсюджваецца і на дзяцей. Пры гэтым прафесійныя здраўніцы па ўсёй Беларусі аддаюць перавагу заяўкам на аздараўленне ад працоўных калектываў і первічных камітэтаў. У краіне дзейнічаюць 13 санаторыяў, якія належаць прафесійным саюзам. 2 з іх у Віцебскай вобласці – Лёдцы і Лясныя азёры. Прафсаюзы таксама актыўна садзейнічаюць развіццю не толькі аздараўленчага турызму. У арсенале экскурсійныя і анімацыйныя туры, арганізацыя актыўнага адпачынку у турыстка-аздараўленчых комплексах. Один из самых главных барьеров – это визовый барьер. И он сегодня практически снят. И есть все возможности уникальные для того, чтобы показать нашу красивую, интересную, добрую страну. И мы сегодня делаем свой вклад вот это направление. И сегодня я хочу сказать, что в каждом районе, в каждом регионе нашей страны есть, безусловно, те возможности и привлекательность есть у каждого своя. Есть интересные места, где можно развивать туризм. Направление, которое сегодня дает возможность для того, чтобы действительно нам создавать рабочие места. Апошнім часам прафсаюзныя арганізатары адпачынку развіваюць прамысловы турызм, цікавасць да якога расце з кожным годам. Зараз экскурсанты могуць наведаць і прадпрыемствы харчовай прамысловасці і пазнаёміцца з гігантамі беларускага машынабудавання. На Віцебшчыне адзначаецца сезонны ўздым захворвання вострымі віруснымі інфекцыямі, аднак яе ўзровень не перавышае эпідэміялагічны парог. Інтэнсіўнасць эпідпрацэсу нізкая, сёлета яна на 20% ніжэйшая ў параўнанні з аналагічным перыядам мінулага года. Спецыялісты тлумачаць гэта дастатковым узроўнем калектыўнага імунітэту. Супраць грыпознай інфекцыі больш за 470 тысяч чалавек, а гэта 40% насельніцтва вобласці, зрабілі прышчэпкі. Зараз у асноўным хварэюць дзеці, а гэта 67% ад агульнай колькасці тых, хто звярнуўся па медыцынскую дапамогу. Ніводнага выпадку захворвання на грып не зарэгістравана. Все случаи заболевания именно ОРВИ связаны с вирусами негриппозной этиологии. По состоянию на 7 февраля не зарегистрировано в области ни одного случая заболеваемости, связано именно с циркуляцией вируса гриппа А или Б. Вот, как правило, это циркулируют аденовирусы, РС-вирусы, ну или смешанные формы вирусной инфекции. Заболеваемость в целом и эпидемиологический процесс мы можем охарактеризовать как с низкой интенсивностью. Я думаю, и позиция такова, что на сегодняшний день вот высокий уровень именно коллективной иммунной прослойки позволяет в последние годы поддерживать заболеваемость именно на низком уровне эпидемического процесса. Медыкі раяць у гэты час года быць асабліва пільнымі і уважлівымі да свайго здароўя, прытрымлівацца элементарных правілаў гігіены. Самыя заўзятыя ворагі вірусных інфекцый – свежае паветра, чысціня рук, здаровае харчаванне і актыўны лад жыцця. А ў выпадку захворвання ні ў якім разе не займацца самалячэннем. Варта памятаць, што грып асабліва небяспечны ускладненнямі і негатыўнымі наступствамі для здароўя. У аптэку не за лекамі, а на экскурсію. У паставах адкрылі гістарычную экспазіцыю ў цэнтральнай аптэцы горада. У будынку на галоўнай плошчы райцэнтра больш за 250 гадоў працуюць фармацэўты. Цяпер сюды можна прыйсці не толькі за лекамі. Падрабязней Юлія Устінова. Будынак на цэнтральнай плошчы пастаў першапачаткова і задумваўся як аптэка і дом урача. І ўвесь гэты час больш за 2,5 стагоддзі. І па сённяшні дзень тут па-ранейшаму працуюць фармацэўты. 1775 год. Где-то такое вот нам историки дают такую оценку. Из всех времен это именно помещение, это здание было именно как дом врача и лечебница. Так и значится во всех исторических документах. Лечебница, каменица двухэтажная.
Нядаўна будынак аптэкі, які мае статус помніка архітэктуры 18 стагоддзя, адрамантавалі, а ў свабоднай частцы памяшкання адкрылі экспазіцыю, якая адлюстроўвае развіццё фармацэўтычнай службы ў рэгіёне. Экспанаты для музея аптэкары збіралі разам з месцічамі, якія ахвотна прыносілі старыя скрыначкі ад лекаў, бутэлечкі, шалі, лямпы, акуляры, ліхтары, кнігі, рэцэпты, газеты – усё, што звязана з фармацэўтыкай. Вот эта вертушка у нас очень старинная. Мы ее тоже нашли в парижской аптеке, когда закрывали эту аптеку. Она, конечно, прошла через реставрацию. Ее немножечко отреставрировали, но она настоящая. Она где-то 20-30-х годов. То есть ей больше 100 лет. На паліцах старажытны аптэчны посуд, рэцэптурныя даведнікі, пілюльная машынка, перагонныя апараты, прадметы для пісьма, падліковая машынка. Выдатна захаваўся ў пастаўскай аптэцы спіртометр 50-х гадоў мінулага стагоддзя. Па вопісу ён значыцца залатым, але спецыялісты кажуць з латуні, што зрэшты не прамяншае ні яго гістарычнай каштоўнасці, ні функцыянальнасці, як показаў эксперымент. Прочитали инструкцию, как мерить спирт. Ну и решили опробовать. Налили спирт и померили. И действительно показывает. У 3 выставачных залах больш за 200 экспанатаў. З найбольш рэдкіх і каштоўных 200-гадовая аптэкарская шафа, камода і стол. Тут можна дакрануцца да таямніц мінулага, якія захоўваюць прадметы даўніны. Юлія Устінова, Станіслаў Дудзін. Навіны Паставы. А зараз навіны ад гульні «Удача в придачу» з Еврооптом. В понедельник, 5 февраля, состоялся розыгрыш 54-го тура игры «Удача в придачу», во время которого своих обладателей нашли квартира в Минске, 3 автомобиля и крупные денежные призы по 1000 рублей. Ключи и документы от выигранных суперпризов удачливым покупателям торжественно вручили в столичном Е-Сити. А победители, выигравшие 1000 рублей, получили свои призы уже во вторник. Давайте познакомимся со счастливчиками, которые так удачно пополнили свой бюджет. Сафронова Юля, работаю бухгалтером. Зовут меня Дорогой Валерий Петрович. Работаю я в Полоцком РУВД старшим инспектором. Меня зовут Шумейко Сергей Сергеевич, я являюсь сотрудником Евроопта. Васильева Лариса Александровна, работаю в библиотеке. Меня зовут Игорь, работаю продавцом-консультантом. Я Зинаида Иосифовна Стахович, приехала из Глубокого. Это мой первый выигрыш. Зовут меня Синчура Ирина. Я работаю продавцом у индивидуального предпринимателя. Всего за время проведения игры «Удача в придачу» жители Витебска и Витебской области выиграли 2 квартиры в Минске, 18 автомобилей, 39 путевок на двоих на лучшие курорты мира и более 125 тысяч денежных призов. А игра продолжается. И уже 12 февраля Евроопт разыграет 35-ю квартиру в элитном районе Минска и 3 автомобиля. А также своих обладателей найдут более 50 тысяч денежных призов. Совершайте нужные покупки и меняйте свою жизнь к лучшему. Вместе с Евроопт. Спектакль на лёдзе «Лебядзінае возера» ў лядовым палацы Віцебска 17 лютага. Інфалінія МТС 712 11 11. Генеральны партнёр кампанія «Гарант». А наш выпуск на гэтым завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачна. На большай частцы тэрыторыі снег, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўднёва-ўсходні, усходні 3,8 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу -2,7, днём ад 1 до 4 градусаў марозу. У Віцебску воблачна, снег, тэмпература паветра ўначы -5,7, днём 1,3 градусы ніжэй за 0.